У 2024 годзе выйшаў адзін з самых дзіўных і незвычайных беларускіх кліпаў. У ім немалады мужчына, якога быццам пакусалі браты Самойлавы, спявае метафарычную песню пра шафёра. Выглядае карыкатурна, гучыць смешна. Усё можна было б спісаць на жарт ці жаданне мужчыны самарэалізавацца вось такім чынам. Нічога дзіўнага і нечаканага, калі б не адна заўважная дэталь. Кастамны Харлей у кадры. Яго рабілі спецыяльна для Дыега Марадоны, але ў выніку ён стаіць у гаражы у таго самага пакусанага Самойлавымі мужчыны. Олега Орлова. Зусім хутка з'яўляецца яшчэ адно відэа. Олег Орлов у вобразе чорнага анёла у кампаніі прыгожых дзяўчат танчыць пад песню ўласнага сачынення. Там цікава міксуецца творчасць Модерн Токінг і Агаты Крысці. Це таксама неверагодная гісторыя, бо здымалі відэа на гэтую песню ў нясвіжскім касцёле з дазволу высокага кіраўніцтва. У 2024 годзе, калі прыстойны беларускі рок-гурт не можа нават атрымаць гастрольку на канцэрт у звычайным клубе. Выглядае на тое, што гісторыя майстра Орлова сапраўды містычная і дапамагае яму чорная магія, чарадзейства і нейкая вельмі магутная энергія. Ці гэта не магія, а нешта іншае. Сёння я прапаную вам пагрузіцца ў змрочны лор Олега Орлова. Снайпер па мянушцы Рэмба, клінічная смерць, эзотэрыка і люксавы Бентлі, сяброўства з Глебам Самойлавым і таямнічая сіла, якая пераўтварыла Олега з праваслаўнага хрысціяніна ў каталіка, кінула пад санкцыі еўразвяза і вывела на вялікую сцэну і ў партыю Олега Гайдукевіча. Містыка, мастацтва, каталіцкая царква, каханне і Харлей Дыега Марадоны. Стаўце лайк, подписывайтеся на канал і абавязкова падтрымлівайце яго донатамі. А я раскажу вам проста неверагодную гісторыю чорнага анёла беларускага дэкадансу. У 1988 годзе адбылася падзея, якая падарыла нам самага авангарднага беларускага музыканта сучаснасці. Снайпер па мянушцы Рэмба гнаў разам са сваім сябрам на спартыўных роварах у раёне ТЭЦ-4. Траса была не самая ўдалая. Усё перакапана вакол бетонныя пліты і камяні. Пярэдняе кола Рэмба трапіла ў яміну. Хлопец паляцеў праз руль і стукнуўся галавой аб бетон. Сэрца Рэмбы не білася каля хвіліны. Яго выратаваў сябра, які служыў у спецназе, ахове Крамля. Ён літаральна завёў сэрца, зламаўшы хлопцу два рэбры. Як вы ўжо здагадаліся, Рэмба – гэта той самы Олег Орлов. Мянушку ён атрымаў, таму што быў качком і сур'ёзна займаўся стральбой. Але той самы выпадак на роварах моцна змяніў яго жыццё. Нават не так. Олег, па яго ўласных словах, ачомаўся ўжо зусім іншым чалавекам і пачаў маляваць карціны. Тот человек умер. В 1988 году человек, которому было 19 лет, он умер. Родился новый. То есть что-то там поменялось. И поменялась вся жизнь, поменялось мировосприятие, ощущения поменялись. И я получил способность видеть то, чего так не увидишь. Орлов нарадзіўся ў Махачкале, але калі ён быў яшчэ зусім маленькі, сям'я пераехала ў Беларусь, бо дзядуля прынца дэкадансу быў вайскоўцам. Так сям'я Орлова атрымала беларускую прапіску, а хлопчык стале ўжо пад мірным небам. Спачатку пад Асіповічамі, а пасля ў Мінску. Я любіў бываць на прыродзе і назіраць за ўсім жывым, дрэвамі, матылькамі. Да першага класа школы ўжо прачытаў усяго Майна Рыда, Жюля Верна, Алівера Стоуна, і гэта таксама сфармавала пэўную карціну свету. Магчыма, псіхіку хлопчыка сапсаваў менавіта фільм «Рэмба», але пра гэта мы ўжо ніколі не даведаемся. Сам Олег сцвярджае, што Рэмба памёр менавіта ў дзень здарэння на ровары. Хто нарадзіўся замест яго? Цікавае пытанне. Будзем шукаць на яго адказ у гэтым выпуску. Пакуль скажу толькі, што пасля аварыі Орлов пачаў бачыць паралельныя сусветы і вобразы, якія сталі прыходзіць да яго пакетамі. А яшчэ ён пачаў маляваць карціны і займацца рэстаўрацыяй. То есть мне стали приходить вот эти вот изображения, миры, вот эти вот, так сказать, сущности, и я просто стал их писать на картинах, изображать. Ранейшы я памёр, яго больш няма. Нарадзіўся іншы чалавек. Ведаеце, падчас комы сэрца б'ецца, а пры клінічнай смерці яно спыняецца. І, напрыклад, на мове медыкаў гэта мяняе нейронавыя связі. Ранейшага чалавека больш няма. Мая жонка Таццяна можа пацвердзіць, што яна момантамі мяне не даведвалася. Ды я і сам сябе не пазнаваў.
Каб зразумець маштабы асобы, прапаную вам зірнуць на вось гэты фотаздымак. Гэта не музей у старажытным палацы. Гэта рэальны інтэр'ер дома Олега Орлова. Тут жыве і сачыняе свае песні беларускі прынц апакаліпсіса. Магчыма, менавіта гэты фотаздымак дазволіць вам зазірнуць у цёмныя калідоры свядомасці маэстра. Тут ён захоўвае ўсю сваю магутную калекцыю. Больш за 150 гадзіннікаў, якія каштуюць як новае люксавае аўто і звіняць у пакоі Орлова кожную гадзіну. Яшчэ ёсць 70 прац Александра Ісачова і іншы антыкварыят. Карацей, не дом, а сапраўдны музей. Сам Орлоў таксама малюе і прадае свае працы, якія называе міста-эсенцыялізмам. Што гэта? Эсенцыя містычных ведаў чалавецтва. Вось такую фармулёўку прыдумаў сам артыст. Пра містыку даволі цікава. Аднойчы на выставу маладога Орлова прыйшла сапраўдная Джуна. Джуна Давіташвілі, з якой мы больш за гадзіну размаўлялі на маёй першай персанальнай выставе ў музеі беларускай літаратуры ў 1990 годзе, мне, 21гадоваму, шмат чаго расказала пра мяне. Потым былі сустрэчы з экстрасэнсамі, ведзьмакамі, шаманамі, знаёмства з кнігамі і вучэннямі Кастанеды, Блавацкай, Рэрэха, Бібліі, усходняй філасофіі. Я нешта ўбіраў, пераасэнсоўваў, і сёння для мяне ў мастацтве самае вялікае дотык да вялікага нішто. Штодзённае жыццё, ціхамірнае існаванне ў соцыуме мне не цікавыя. Карацей, вы зразумелі творчы почерк Олега Орлова. Ён нават адрэстаўраваў некалькі карцін Айвазоўскага з прыватнай калекцыі расійскага калекцыянера, а цяпер выкупае мошчы святых для беларускіх касцёлаў. Вось гэты эзатэрычны гуру, які мацае штодня вялікае нішто. Навошта? Гэта цікавая гісторыя. Мы да яе яшчэ вернемся. А пакуль хачу паказаць вам атмасфернае відэа. Жалобно вьюга просит помочь. На сцэне гурт Гофман у складзе Олег Орлоў і яго сын Ягор, які грае на бубнах. Як апісаць вось гэта стылістычна? Ну, уявіце, што вас запрасілі на БДСМ вечарыну ў стылі шаўкунчыка, а на сцэну пад хард-тэхна выйшаў п'яны баця з песнямі ўласнага сачынення. Магчыма, менавіта таму з часам Олегу Орлову стала цесна ў межах гурта, а яго сын Ягор вырашыў заўчасна скончыць музычную кар'еру. Гурт Гофман, калі і існуе дагэтуль, то так, каб ніхто не здагадаўся. Адзіная прыкмета яго існавання – гэта YouTube-канал на 4 падпісчыкі і 4 лайв-відэа, залітыя на сервіс 3 месяцы таму. Але затое ў нас з вамі з'явіўся Олег Орлоў сольна, манументальны аўтар, які лупіць шэдэўр за шэдэўрам і стварае сапраўдны мікс авангарда, эзатэрыкі і псіхадэлічных тэкстаў. І цяпер самы час вярнуцца да таго самага відэа «Шафёр», з якога ўсё пачыналася. Відэа ў пэўнай ступені лёсавызначальнае. Зараз у яго ўжо больш за 1 мільён праглядаў на Ютубе і ажно 35 каментароў ад анямелай пад уражаннем ад шэдэўра публікі. Олег катаецца на люксавых аўто і кастамным Харлеі і спявае шалёную песню пра шафёра. Ніколі не слухайце яе больш за 1 раз, бо пасля не зможаце праветрыць свядомасць ужо ніколі і атрымаеце складаную псіхалагічную траўму. Молодой шофер. Цікава, што сярод вось гэтага 1 мільёна праглядаў знайшоўся і цалкам рэальны аматар творчасці рыцара беларускага авангарда. Аднойчы да маэстра падышла таямнічая леді Діяна і нашаптала, што кліп «Шафёр» гаўно. Магчыма, фармулёўка была больш дыпламатычнай, але сутнасць я вам перадаў карэктна. Посмотрела ваш клип, ну, фигня какая-то, надо снимать лучше. Я такой, опа. Заявочка. Я говорю, девочка, а сколько тебе годиков? Ты кто? Олег здзівіўся, але і зацікавіўся. Так нарадзіўся самы шалёны і прадуктыўны тандем у гісторыі беларускай музыкі. Леді Діяна стала арт-дырэктаркай Олега Орлова, рэжысёркай кліпаў, актрысай. Карацей, леді Діяна настолькі захапіла запаленую свядомасць творцы, што разам яны паперлі праз джунглі беларускага шоу-біза, як Тарзан з Тарзаняха з мачэта. Неверагодныя песні і кліпы пачалі з'яўляцца з інтэнсіўнасцю, якая пужала і вабіла адначасова. Вось вам легендарнае відэа «Ахота», для якога леді Діяна закамандавала свайму бацьку весці з гародні ў Нясвіж 5 ваўкоў. Адзін з іх грызануў Діяну за палец. А вось вам відэа на песню «П'яная совесць». Кліп планавалі здымаць у казіно, але паўсюль адмовілі. Настолькі авангарднай выглядала ідэя. Тады леді Діяна раскруціла Олега Орлова на магутную інвестыцыю.
Олег вырашыў набыць сабе вялікі прафесійны ігральны стол, які заняў ганаровае месца на другім паверсе яго дома. Там жа і разгарнулася здымачная лакацыя з вялікай колькасцю старажытных рэчаў з калекцыі Олега. За 2 ночы мной былі пашыты дэкаратыўныя шторы, якія паслужылі фонам для твораў мастацтва. Лакацыя казіно застаецца неразборнай дагэтуль і з'яўляецца каштоўным кутком у доме. Як вы ўжо зразумелі, творчыя амбіцыі Олега Орлова выходзяць за межы класічных кліпмейкерскіх бюджэтаў. Па яго словах, у сярэднім кожны ягоны кліп каштуе недзе 35 000 беларускіх рублёў. Проста падлічыце, колькі пратэрмінаванай ножпы на гэтыя грошы змагла б набыць вашая бабуля. А я пакуль пакажу вам канцэптуальны вынік працы творчага тандэма, альбом сказкі, які акурат і візуалізаваўся ў гэтым серыйным галлюциногенным хорары. Зачем мороз этот лист, ведь он так бел, так свеж и так чист, как снег. Калі вы яшчэ не зразумелі крыніцы натхнення Орлова, то я перадам слова маэстра. У свае 55 я зразумеў, што правераныя часам 2 гурты. Modern Talking, самая геніяльная для мяне ў плане мелодыкі, і Motorhead, заснавальнікі цяжкага року. Ёсць і яшчэ адна відавочная крыніца натхнення. Орлоў блізка сябруе з Глебам Самойлавым. Настолькі, што аднойчы пасадзіў яго ў свой хамер, і яны разам паехалі катацца. Што адбывалася падчас той самай вандроўкі, не паведамляецца. Але стылістыка Олега насмакталася з той крынічкі тыповай эстэтыкі дэкаданса. Прынамсі, я сумняюся, што свой імідж Орлоў будаваў на вобразах дзіцера Болі на телеме Кілмістера. Больш за тое, вы моцна здзівіцеся, калі паслухаеце першы сольны альбом Орлова. Ён выйшаў у 2021 годзе і называўся «Містасэнцыялізм», які ўласна сфармуляваны мастаком стыль. Характарыстыка вельмі трапная, бо ў гэтым трывожным кіслотным эмбіенце містыкі хопіць, каб разварушыць нават манументальную псіхіку Качанавай. Ну і ў выніку ўсе гэтыя эксперыменты і чароўныя дэкальтэ ледзі Діяны вывелі Орлова на вялікую сцэну. Падчас фестываля сонцастаяння ён зрабіў шоу, якога пружаны дагэтуль не бачылі. Дэкарацыі, сцэнічныя касцюмы, энергетыка. Перла так, што мясцовыя меламаны ажно шалелі ў прыпадках экстатычнага яднання з вестуном вялікай цемры. Он развел руками тучи, солнце в небо закатил, расступился лес дремучий, и летей за след просыл. А вось цяпер лавіце шакуючую інфармацыю. Орлоў ва ўсіх інтэрв'ю называў сябе праваслаўным хрысціянінам, хрышчоным і веруючым чалавекам. Як у галаве паэта беларускага дэкаданса ўжываліся побач Джуна, вялікае нішто, Кастанеда, праваслаўнае хрысціянства і творчы почерк ледзі Діяны. Калі у вас ёсць адказ на гэтае пытанне, абавязкова напішыце ў каментары. А я пакуль шакую вас яшчэ больш. У апошнія гады рыторыка і канфесія Олега Орлова імкліва змяніліся. Замест праваслаўнага хрысціяніна ён зрабіўся каталіком. Што здарылася? Магчыма, Олег атрымаў таямнічы імпульс ад прывіда Дыега Арманда Марадоны праз кастамны Харлей. Ці справа ў іншым? Самы час нам з вамі паразмаўляць пра тую самую таямнічую сілу, што штурхае прынца балотнай готыкі на буйныя фестывалі, каталіцтва і пад санкцыі еўразвязу. Але пачну з трывожнай падзеі. У самым пачатку 2026 года я правёў урачыстую прэмію Бульбяны Боўдзела, прыдумаў намінацыі, раздаў узнагароды. Усё, як робяць у паважаных міністэрствах. Сярод лаўрэатаў апынуўся і Олег Орлоў. Паважаная камісія прысудзіла яму ўзнагароду ў намінацыі «Артыст году». Мне падаецца, цалкам заслужана. Пакуль нельга сказаць дакладна, ці спадабалася гэта цёмнаму лорду мінскага авангарда, але ён падпісаўся на мой канал і пачаў сваю барацьбу. Ён піша і выдаляе таямнічыя каментары, выдае нейкія цёмныя намёкі. Карацей, гуляе ў сваю, аднаму Олегу Орлову зразумелую гульню. Таму на ўсякі выпадак я папярэджваю. Аднойчы мне рэспектануў сапраўдны баявы маг. Яго завуць Валекс Буяк. Ён баявы маг. Таму Міністэрства сепультуры пад надзейнай абаронай. Ну а цяпер вернемся да каталіцтва, санкцый, Харлея Марадоны і сапраўднай беларускай магіі. Спачатку вось вам кавалачак выступу гурта «Гофман» на фестывалі сонцастаяння ў 2024 годзе на галоўнай сцэне. Калі вы нічога не чулі пра гэты Open Air, то вось вам кароткая справаздача. Фестываль двойчы праводзіўся на Пружаншчыне, і яго афіцыйным арганізатарам была Брэсцкая абласная філармонія на паперах.
але пра гэта пазней. Выступалі амаль усе зэт-артысты, якіх толькі можна сабе ўявіць. Ад гурта «Чайф» да «Даруй Божа» Чычэрны. Ну і Олег Орлоў з сынам Бонусам. Больш за тое, Олег у сваіх інтэрв'ю неадначасова казаў, што ўваходзіць у лік арганізатараў фестываля, сапраўдных арганізатараў. Вы ўжо здагадаліся, што гэта не абласная філармонія, праўда? Расследавальнікі з праекта бюро высветлілі, што сонцастаянне гэта бренд, які належыць Александру Зайцеву, аднаму з так званых кашалькоў Лукашэнкі. Ну а вось вам і цытатка ад Орлова. Я очень люблю что-то начинать. Мало того, самым главным человеком 2 года назад это было за столом придумано сделать этот фестиваль. Разам з гэтым самым галоўным чалавекам Олег і рабіў фестываль, ажно пакуль невядомыя сілы не вырашылі прыкрыць гэтую лавачку. У 2026 годзе фестываль не адбудзецца, бо яго арганізатараў не ўнеслі ў спецыяльны рэестр. То бок яны не маюць права прывозіць у Беларусь замежных артыстаў. Магчыма, такая канцэнтрацыя зэтнікаў у Беларусі напалохала нават дзяржаву. А магчыма, спужаліся, што аднойчы сатана сапраўды захопіць пружанскі выканкам. Здесь есть индейцы настоящие, а? Галоўнае, што мы з вамі падабраліся да той самай магутнай містычнай сілы, якая кружыць каршуном над змрочнай постаццю Олега Орлова. Давайте пачнем з самага простага – Харлея Марадоны. Ён сапраўды нішто сабе такі. Прынамсі, я дагэтуль у сваім жыцці нічога падобнага не бачыў. Можа, лох, але зараз не пра гэта. Про той самы Харлей было багата артыкулаў у розных медыях. Олег Орлоў паўсюль прыгожа пазіраваў на сваім жалезным кані і распавядаў адну і тую ж гісторыю. Матацыкл пад назвай «Эль Диего» я набыў у жніўні 2022 году. Яго збіраліся падарыць будучаму трэнеру клуба «Дынамо Брэст» Дыего Марадоне. Але лёс распарадзіўся такім чынам, што да атрымання свайго падарунка знакаміты футбаліст не дажыў літаральна тыдзень. Дакладны кошт я вам не скажу, бо дадзены асобнік аўкцыённы. Магу сцвярджаць, адзіны ў свеце легендарны матацыкл каштуе як новы і вельмі дарагі аўтамабіль. Але ў той жа час для мяне ён неацэнны, бо гэта гісторыя і не толькі нашай краіны. Цікавая гісторыя, правда? Калекцыйны. Адзін у сваім родзе матацыкл едзе ў гараж да мастака Олега Орлова. Што гэта ўвогуле за гісторыя? Магчыма, адказ мы знойдзем у багатай біяграфіі Дыего Марадоны? Дакладна знойдзем. Памятайце часы, калі брэсцкая «Дынамо» раптам разжылася на грошы і нават стала чэмпіёнам Беларусі па футболе. Спачатку паведамлялася, што клуб купіў арабскі шэйх, але пасля высветлілася, што тым шэйхам апынуўся акурат Александр Зайцев і з часам нават перастаў гэта хаваць. Зачем вам это нужно? Вот объясните зрителю, который, может, даже далек от футбола. Настолько любите этот вид спорта? Я людей люблю. Дыего Армандо Марадона стаў амбасадорам брэсцкага «Дынамо», але памёр 25 лістапада 2020 года. Ну а Александр Зайцев прыкладна ў той жа час адмовіўся ад фінансавання брэсцкага «Дынамо» і больш чэмпіёнам клуб не станавіўся. Але нейкі лагічны ланцужок паміж Зайцевым, Харлеем, Марадонай і Орловым існуе, пагадзіцеся. Матацыкл, які мусіў стаць падарункам для аргентынскага экс-футбаліста, раптам апынуўся ва ўласнасці сябра Зайцева. Аўтапарк у Орлова, дарэчы, што трэба. Там яшчэ ёсць люксавы Бентлі, Мерседес С-класа і той самы Хаммер, на якім адбылася шчаслівая сустрэча з Глебом Самойловым. Секретик такой для наших зрителей. Вы приехали к нам в редакцию на роскошном люксовом Бентли. Нядрэнна для мастака-рэстаўратара і князя пружанскай цемры, праўда? Адкуль уся гэтая раскоша? Неверагодная калекцыя антыкварыяту, дарагія аўто і матацыклы, з Божай дапамогай, канешне. А як па-іншаму? І пачну я ізноў здалёк. У 2022 годзе адбылася неверагодная для Беларусі падзея. Упершыню наш зямляк атрымаў тытул рыцара ордэна святога Грыгорыя Вялікага. Што гэта такое? Найвышэйшая каталіцкая ўзнагарода, якую толькі можа атрымаць светскі чалавек. Магутна, праўда? Але вы моцна здзівіцеся, калі даведаецеся, хто яе атрымаў. Той самы Александр Зайцев, кашалёк Лукашэнкі, які знаходзіцца ў шматлікіх санкцыйных спісах. Падрабязна пра гэта рабіў відэа беларускі расследавальніцкі цэнтр. Спасылку на яго я пакінуў апісанне. Церемонию посвящения в третий по рангу папский орден проводит сам глава католической церкви в Беларуси архиепископ Юзеф Станевский. А пакуль распавяду вам пра супадзенне, якое магло прайсці амаль незаўважным. Прыкладна ў гэты ж час Олег Орлоў радыкальна змяніў публічную рыторыку. Замест праваслаўнага хрысціяніна, якім ён сябе называў раней, цяпер кароль беларускай готыкі стаў каталіком. І верыце? Вось вам цытатка. Я был не крещеный, крестился в церкви, и вот пошло.
дело. Но сейчас я католик, уже давно. Больш за тое, ён пачаў купляць на еўрапейскіх аўкцыёнах мошчы святых і вяртаць іх у беларускія каталіцкія храмы. Некаторыя сапраўды з'яўляюцца рэліквіямі. Паходжанне іншых не мае пацверджання. Вось вам цытата. У 2023 годзе гучна паведамлялі аб тым, што 33 рэліквіі прывезлі ў касцёл у Пружанах, але тады ў парафіі прызнавалі, што толькі некаторыя каўчэгі паступілі з дакументамі, якія пацвярджаюць сапраўднасць рэліквій. Цяжка паверыць, што ў Пружаны даставілі, як сцвярджаецца, сапраўдныя часціцы крыжа Гасподняга, мошчы ў святога Мікалая і іншых вядомых святых. Дакументы не былі апублікаваны для ацэнкі спецыялістаў. На всякий случай расскажу. Вся Европа полна на аукционах, внимание, мощами святых. Мощи святых я лично вытащил из Европы несколько десятков мощевиков святых. Менавіта такая шчодрасць Арлова адчыніла яму дзверы ў нясвіжскі касцёл для здымак таго самага кліпа. Не дзіўна, бо акурат гэты касцёл належыць дзяржаве. Што не павінна адбывацца ў касцёле па меркаванні Арлова? Если костелы сдают под клубы, под дискотеки, если мощи святых продаются на аукционах, пошли они нафиг со своей Европой. А што павінна? Расправив красивые крылья, он покажет, что значит легко. Дык што за цёмная гісторыя з беларускімі ксяндзамі? Усё вельмі проста. У Зайцева ёсць неверагодны па маштабах бізнес пад назвай Брэмена Груп, які лагічным чынам трапіў пад санкцыі. Ну і вось, раптам уладальнікам адной з кампаній гэтай групы, Алісма, стаў ксёндз, а кіраўніком іншай кампаніі акурат у 2023 годзе зрабіўся Олег Арлоў. Гэта лагістычная фірма «Рузэкспедыцыя», якая таксама з'яўляецца часткай імперыі Зайцева. Не дапамагло. Рузэкспедыцыя ўсё роўна трапіла пад санкцыі ЗША і Еўразвяза. А Олег Арлоў цяпер кпіць з гэтага ў інтэрв'ю і разважае пра еўрапейскія каштоўнасці і іх адсутнасць. Мне 16 декабря Европарламент навсегда закрыл въезд в страны Евросоюза и НАТО. Поэтому... И вы тоже отличились. Ну, да, и горжусь этим. Это как орден. Это самая лучшая награда, которых у меня много. Навошта ў гэтай схеме гульні ў каталіцтва і вяртанне машчаніц у касцёлы? Паразважайце, калі ласка, ў каментарах. Я ўпэўнены, людзі вы разумныя і самі здагадаецеся. А я пакуль пакажу вам яшчэ одно цікавае відэа. Олег Арлоў, паплечнік Олега Гайдукевіча, ідзе ў вялікую палітыку. Я представляю либерально-демократическую партию Белоруссии. Я, как и десятки моих соратников, идем на выборы в парламент единой командой. До 2020 года я был вне политики, но после того, как в нашей стране была предпринята попытка государственного переворота, я понял, что оставаться в стороне – это не моя история. Выглядае ён тут не так ужо авангардна, але прамова ўсё адно цягне на якасны стендап. Упэўнены, што ледзі Діяна, жонка Арлова Таццяна, сын Ягор і шматлікія аматары шалёнай творчасці мэтра містычнага куплета зацанілі гэты выступ. Князь беларускага дэкаданса, вястун з прадвечнай цемры, эзатэрычны гуру Олег Арлоў працягвае ствараць свой змрочны сусвет з дапамогай неверагоднай містычнай сілы. Спадзяюся, сёння вы хаця б крышачку зазірнулі праз гэтую містычную заслону, туды, дзе адбываецца сапраўдная магія і чарадзейства. У меня диапазон динамический гораздо шире, потому что у меня лобильная психика подвижная. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, падтрымайце мой канал праз сервіс Buy Me a Coffee. А я прынясу яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!